Вітаю вас усіх. Гэта падкаст «Вось што я знайшоў у Вікіпедыі», у якім я ці мои сябры, якіх я запрашаю ў студыю Цім-Цім, звычайна расказваем крутыя гісторыі, якія мы знайшлі на прасторы інтэрнэту, зрабілі нейкі рэсерч і цяпер падрыхтавалі для вас размову, каб яе было цікава слухаць і, спадзяёмся, што былі нейкія ў ёй інсайты. Так, але у звычайнага хрысціянства асноўная думка ёсць у тым, што ёсць усемагутны Бог, і ён убірае сабе ўсё. І вось такім чынам, з Арменіі паступова вот так вось праз міграцыі гэтай ідэі дуалізма такога у хрысціянстве даходзіць да паўднёвай Францыі. Дарэчы, мой бацька верыць у гэта. Да, што мы жывем у пекле. Можа, проста ён жыве ў Беларусі, Не. Это дьявол. Гэта неправда. Гэта правда. Гэта міфы пра сярэднявечча, Соня. Не, гэта правда. Я буду спрачацца. Што, давай. Я нават чытала, но ёсць жа вось гэты прыклад таго, што ёсць, як там, экзампл, что-то такое, калі там пісалі пра тое, што жанчына, не падыходзьце. Штосьці такое. Супраць катару. Там прям шлі вось так, ці як. Да, сапраўдная сярэднявечная войска. Прям бойка такая, да? Соня, ты спрабуеш, ты не верыш, што яны існавалі ўсё яшчэ такая, супраць іх рэальна ваявалі, рэальны крыжовы паход? Да не, проста, я не магу уявіць, каб каралі такія. І шмат каралёў, яшчэ і папа рымскі, і яны такі, давайце ўсе супраць гэтай групкі катараў, не ведаю. Прыемна? Прыемная твор. Там пад канец выпуску там такая не самы будзе добры вынік, спойлер-алёрт, там добрым нічым не скончылася.